Грахоўскі, Хілаводыш. Над восеньскім полем адзіная зорка то знікне, то зноў задрыжыць угары. Павеяла дымам, вільготным і горкім, з кастра, што губы бяспаліў. Знаёмыя пахі сагрелай ігліцы я прагна ў абветраным полі лаўлю і мару да вогнішча мне прытуліцца і скрынку знайсці. Я агонь распалю. Знайшоў з-пад прысака выграб жарыну. Дыханнем яе ў далонях сагрэў. Паціхла ігліцы, і цераз хвілінку, як знічка, агеньчык дрыжаў і гарэў. Я ўкленчыў прад ім, нібы вогнепаклоннік, прасіў не патухнуць, а жыць і гарэць. Ляжаў язычок і зялёненькі конік. Да вогнішча выскачыў, лапкі пагрэць. Агонь зашугаў, затрашчала ламачча, гарачыя іскры падняліся ўверх. У поле асеннім такая ўдача знайсці, раскласці за скрынкі касцёр. Таму мне ў зроку было не трывожна. Хоць нейкія крокі пачуў за спіной. Да вогнішча з поля прыйшоў падарожны, і мы гаварылі на мове адной. Ігліца трашчала, ламачча гарэла, асеннія ветры свісталі ў душу, і мне рукі азяблыя, полымя грэла, а роднае слова.